Всім прывітанне, гэта Чик-Чирик, бла-бла-шоу на Еўрарадыё, у якім Алексей Сапрыкін, у якім Павел Свердлоў і яшчэ чалавек 15-20, я так скажу, а можа нават і 30, калі праграма. Сёння у нас па персоналях мне падабаецца. Прадстаўніча, і галоўнае, што прадстаўніцтва яно з нашага боку, а не з таго. Хаця з таго таксама ёсць. Распавядаем мы вам пра самыя галоўныя падзеі, самай якаснай аналітыкай ад твітарскіх, ад людзей, якія нічога не баяцца, якія не маюць сумлення і комплексаў, нічога не маюць. За душой нічога не маюць, акрамя праўды маткі. Ну і вось такі філасофскі, не філасофскі, але твіт, які задасць настрой нашай праграме, і нават зрэплаем. Яго аўтар Ігор Случак, моўны інспектар, як мы ведаем, у эміграцыі цяпер, як усе. Але інспектуе. Інспектуе, да. У чым, піша нам Ігор, найлепш разбіраецца кожны, паважаючы сябе рускамоўны беларус. Вядома, у беларускай мове. Ну, это калі ты рускамоўны, то ў беларускай мове ты не размаўляеш, але разбіраешься. Як трэба размаўляць? Не ведаю, не чуў такое. У чым найлепей разбіраецца кожны беларус без залежнасці ад мовы і самапавагі? У мастацтве. Краіна мовазнаўцаў і мастацтва знаўцаў. Піша Ігор Случак. Ну, на што гэта такі аммаж? Мне здаецца, што гэта вось ён аб'яднаў у твіце самая галоўная тэма тыдня, бо, канешне ж, мовазнаўцаў куча, мастацтвазнаўцаў, як сказаць, астролагі абвясцілі тыдзень мастацтвазнаўцаў пасля чарговага перформанса аднаго акцыяніста. Давай уже аднаго акцыяніста, як быццам бы ёсць два беларускія акцыяністы. У нас, сапраўды, адзін беларускі акцыяніст. Кузьміч. Вызваляйся, вызваленне табе. Кузьміч не так прост. Але што твітарскія адразу адказваюць Ігору Случаку, пачварны адказвае такое: кожны паважаючы сябе. Вось гэта валоданне мовай, Ігор. Вось гэта, конечно, моўны інспектор. Трэба быць уважлівым з прыслоўямі. Всё улужана, ты так думаеш. Да, мне здаецца, што так можна казаць, кожны паважаючы сябе. Ну, конечно, не па-беларуску гучыць. Такое. Так, гучыць кожны беларус, які сябе паважае. Вось так. А кожны паважаючы сябе беларус гучыць быццам бы вот беларус, які на беларускую мову толькі перайшоў, да, і выкарыстаў Google Translate. У яго мысленне, у яго ў галаве яшчэ Google Translate сидзіць, да, і он яшчэ не па-беларуску размаўляе і думае, а па-руску, да, і вось такі, кожны паважаючы сябе. Трошкі Случака абараню. Ён жа моўны інспектар, а не моўны мовазнаўца. Так што ён правярае, як карыстаюцца мовы, а не карыстаецца ёй. А я абараню усіх, хто пераходзіць на беларускую мову і робіць памылкі. Да, пофіг, сябры, рабіце вы памылкі. Галоўнае, мы самі іх робім. Па-беларуску размаўляць. У любой мове. Ну, нават вось гэта пачварны. Вось ён напісаў: Ігор, што ж ты так-то, да? Дай пофіг на яго, ну. Рэпрэсіі, сябры, дабраліся да твітара поўнамаштабна. Хто там, я не памятаю, это Мінінфарм складае гэты спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў ці не ведаю. МУС, там суд чыгуначнага раёна горада Гомеля. Горада Гомеля, карацей, выкасіў, запісаў экстрэмісты прям шэраг аккаунтаў у X. Ксюшенька. Старонка Ксюшенькі, цяпер экстрэмістка. Ачмурэлы Лаханкін. Наш аўтар. Калі можна гэта так сказаць. Сетл беларусянс, я так разумею, беларусы у Сетла. Ну і тикток аккаунты там некаторыя. А гэты, а інстаграм аккаунт тыповыя Барановичы. Трапіў, да? Там яны спачатку любілі Лукашенко, там казалі, а потым яны трапілі ў спіс экстрэмістаў і сказалі: ну все, мы як бы закрываемся, аккаунт на 45 000 падпісантаў. Шкада. Вось так. Няўжо нічога нельга зрабіць? А што здаралася? Перагарнуць старонку. Вось беларусы Сетла не бедуюць, скажу табе. Нас чытаюць у Беларусі, пішуць яны ў адказ, і
такі типа значок с мускулам. Ну Сиэтл гэта штат Вашингтон, по-моему, так? Вашингтон, я думал, заходняе узбярэжжа, там ці Каліфорнія, да, думаю, што яны так Арнольд Шварценеггер. Ну вось хто успрымае як заслугу, як знак якасці. Знакі такой. Вось. Там не Шварценеггер у Сіэтле, там вампіры. І Starbucks. І Starbucks. Карацей, нашы пазнанні пра Сіэтл. Далей ідзем. А пра космос там што-то? Вось чалавек быў, не ведаю, дзе апошнія 4 гады. Шо вы там сделали? Или это из-за того, что Тихановская в США выступает? Да, это из-за того, что Тихановская в США выступает. Черная метка, ведаешь, она выступает в США, и это значит, что треба забанить аккаунт белоруса Сиэтла. Что вы там сделали? Человек не ведае, што нічога не трэба асаблівага рабіць, каб трапіць у спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў, але з Тихановскай і США гэта цікавая трактоўка, бо Тихановская ў США сустрэлася з кім? З уласнікам X, соцсеткі X, Ілоном Маскам. Як бы сказалі нашыя хейтары. Як? Вось, сустрэліся два ваши начальники, Тихановская и Маск. Это прямо наши про хейтеры. Да, вот конечно. Ну. Хейтеры программы Чик-Чирикся. И вось Тихановская, значит, с Максом, а белорусский асуд гэты... С Максом. С Коржом, спадзяюся. Вось, а суд чыгуначнага района Гомеля рэагуе и баніць аккаунты ў соцсетцы X. Уласна, пра што Тихановская размаўляла з Маском? Хотя иная есть версия. Можешь Ксюшеньку забанить? И суд чыгуначнага района Гомеля такі. Бачыш, праслухаў іх размову відавочна і забаніў яе. Да, але спрачаецца з гэтай версіяй карыстальнік производ от Улья і піша: фейк, не мог ён пра такое попросіць. То гэта не Тихановская просила Макса забаніць Ксюшеньку. Вядома, як ставіцца Ксюшенька да Тихановскай. Вось, але ён сапраўды не мог пра такое попросіць. Што магу сказаць? Відаць, ніводнага разу мы яшчэ не казалі столькі разоў цягам слова Ксюшенька. Хвілінаў слова Ксюшенька. Не ікай. Я так асабіста ніколі ў жыцці, я думаю. І больш і не скажам. Ну так вось, сябры, атрымліваецца, сустрэлася Тихановская з Маскам і пра нешта попросила. Пра што попросила? А Маск, ён хто? Самы багаты чалавек у свеце, уплывовы, Starlink, SpaceX, Tesla. SpaceX, да. Слухай, можна шмат аб чым попросіць. І вось Ілон Маск, піша нам Джипсенкоў, паабяцаў вылучыць тэрыторыю пад Новую Беларусь. Дзе? На Марсе. А што ён, уласнік Марса? Ілон Маск, ён на гэтым тыдні вельмі шмат размаўляў пра каланізацыю Марса, што там трэба стварыць рэальны горад з землянамі. Ён нарэшце паглядзеў фільм «Марсіянін». «Марсіянін», там, дзе, дарэчы, Бульба гуляла не апошнюю ролю. Вось, карацей, для бяспекі нашай цывілізацыі, нашай зямлі, планеты, да, чалавечай расы трэба стварыць на Марсе. Ну і вось, атрымліваецца, Новая Беларусь на Марсе. Да? Як рэагуюць світарскія? Я не супраць, піша Максим Бай, калі палёт, як толькі пашпарты зробяць. Ну, конечно, калі без пашпарта на Марсе там Новая Беларусь. Мытня не пропусціць. Да, марсіанская мытня без пашпарта Новай Беларусі не пропусціць, як гэта без пашпарта, ды на Марсе. Цікавая, канешне, трактоўка з пашпартамі таксама. Тугавата, як аказалася. Аблом. Вось, там ужо і пазбавілі права гэтую літоўскую фірму, якая, ну, з якой своечасова там Кавалеўскі зваліў, да? Скочыў, да? Крыху беларускага кантэкста дададзім, сябры ўжо ўсе пачалі забываць пра гурт Нейрадзюбеля, ён запісаў альбом з назвай «На Марс» яшчэ калісьці, да таго, як гэта стала майстрымам. Ілон Маск на гаршок хадзіў, а Калінковіч ужо запісаў альбом «На Марс». Рушым усе на Марс. Вось, это атрымліваецца проста Ілон Маск, ён
паслухаў на радзібелі. Можа мо ведаеш там, а там же дзе Ціхановска, там і Франак Вячорка, можа быць Франак Вячорка яму падсунуў CD-диск на Марс. Іншая версія у чая з варэннем у Белті Ньюс. Ціхановска у ЗША сустрэлася з Максам і опять з кім Максам? Да, з Маскам. Можа з Максам таксама з якім-небудзь сустрэлася, але вот з Маскам. Да? І вынік сустрэчы гэта, канешне ж, новенькі Cybertruck, Tesla. Хто не хваліўся тым, што Маск падарыў яму Теслу, да, з Cybertruck'ом недавно. Хто ж толькі не хваліўся. Да. Ну і адказ Твиттера на гэтую навіну. Гэта адказ Ілона Маска іншаму палітыку. Так ён адказаў, калі Лукашенко хваліўся, што... Дарэчы, здаецца, вось Даніл Гаркавы, который напісаў гэты твіт, працуе ў офісе, так што я думаю, можна лічыць гэта афіцыйным адказам офіса Светланы Ціхановскай на гэтыя укіды. Мне здаецца, што гэта ён так падкрэслівае, што статус Светланы Ціхановскай ён, не горшы за статус Лукашэнкі ў дадзены момант, таму што Ілон Маск Лукашэнку, не Лукашэнку там, а на плёткі пра Лукашэнку і Теслу адказваў, і тут як бы на такія ж плёткі дакладна так же. Але мне здаецца, Алексей, што нічога Ілон Маск Ціхановскай не падарыў. Там ходзяць плёткі пра тое, што ён зажыгае з прэм'ер-міністркай Італіі. С Мелоні? С Мелоні. Са спадарняй? Ён нават апраўдваецца. Там фотка ёсць, на якой яны так адзін на аднаго. Слухай, Маск чалавек даволі спецыфічны, і ніякіх рамантычных стасункаў ягоныя няма. Палітычныя погляды таксама пытаннічкі правакуюць, правда? Так, рэспубліканцы. І Мелоні таксама. Да, яны такія. Не ліберальная. Правее крыху. Вось. Так што у іх было пра што пагаварыць. Ёсць глеба, на якой яны могуць сысціся. Таму я не ведаю там, пра што Ціхановска з ім размаўляла. Можа быць, хацела перавесці яго на бок святла. Налево, каб ён пайшоў. Ты на гэта намекаеш? Новая плётка. Я не хацеў, сябры. Ўсё ж такі ёсць нейкія плюс-мінус дакладныя звесткі пра тое, пра што размаўлялі Ціхановская і Ілон Маск. Чубака пра гэта піша. Ціхановская попросила Ілона Маска дадаць беларускую мову ў Твиттер. А што зрабіў Пазняк? І гэта у нас такая звязачка атрымліваецца паміж. А што зрабіў Пазняк? Тэмамі. А вось, што ж ён зрабіў? Навёў шуму. Пазняк Калеснікава поўнае палітычнае нішто. Пазняк напісаў чарговы артыкул на беларускай мове, у якім выказаўся наконт таго, ці варта ўвогуле вызваляць гэтых вось палітвязняў, Калеснікаву, Бабарыку, іх каманду, калі яны хацелі ў 2020 годзе здаць Беларусь. А яны хацелі? У яго ёсць дакладныя звесткі, якія прыйшлі яму па факсе. У 2020 годзе мне так не падавалася. А Иван Шила такой: это он, Зенон Станиславович, политический лузер и банкрот, благодаря которому в том числе мы и получили Луку в свое время. Я такого яшчэ не чытаў. Но я так разумею, што гэта за ягонай агрэсіўнай палітыкі, пазіцыі ў бок Расіі. Это міф развенчаны. Іван? Што Пазняк там всіх рускамоўных хацеў саслаць. Не хацеў. Маскваротых там, не хацеў. В Сибирь. Не хацеў. И так далее. Да, не хацеў. Значит, это афіцыйная версія прыхільнікаў Зенона Станиславовича цяпер, што это КДБ придумала і раскруціла гэтыя пужалкі, каб за яго не прагаласавалі. Калі гэты зрабіў фільм? Фільм? Хто? Азаронак старэйшы. Так это, мне здаецца, было яшчэ да Азаронка. Это ж в 94-м годзе было. Вось, але як бы іншая думка увесь час была у палітыкуме, што дзякуючы там Чаламу, Лябедзьку, Лукашэнку атрымалі, да, дзякуючы, яны ж былі ў яго камандзе ў 94-м годзе. Вось яны дзякуючы ім менавіта. Вось, а тут Іван Шыла піша, што дзякуючы Зенону
Лука прыйшоў. То бок умоўна Іван праводзіць паралель. Вось былі апазіцыйныя умоўна палітыкі, да, тады. І яны нічого не смаглі зрабіць. Лукашенко прыйшоў. Цяпер гэтыя апазіцыйныя палітыкі, якія былі тады, крытыкуюць палітыкаў, якія былі ў 2020-м, за што яны не змаглі нічога зрабіць. Так можна сказаць пра любога тады палітыка, і дзякуючы Кебічу, дзякуючы Шушкевічу, Новікаву. Ну, але тым не менш, вы нічога не змаглі зрабіць тады, цяпер вы нападаеце на тых, хто нічого не змог зрабіць цяпер. Баба Зося отказывая Ивану: я серьезно обеспокоен, обращается ли он к врачам. Ощущение, что таблетки давно забросил. Ну, давайте без гэтых инсинуаций. Таблетки деду. Таблетки деду. Як дед, дык адразу таблетки. Наталья Васильевич піша: Пазняк — скандальны перформер, да якога Кузьмічу яшчэ як пехотай да месяца. Накінуў дык накінуў. Прычым тут Кузьміч? Про гэта пагаворам яшчэ, я думаю. Далей. Ёсць за пазняка меркаванне? Ёсць за пазняка меркаванне. Канешне ж, тут у нас назіральнік. Шеймлес піша: ён усё правільна сказаў. Палітычна Калеснікава на ўзроўні дзіцячага садку. Што адказваюць яму? Лепей быць на ўзроўні дзіцячага садку, чым на ўзроўні дома састарэлых. Я б не пагадзіўся. Про таблетки таксама. За этот шеймінг. Этот эйджизм. Да. Што з аднаго боку, прычым што з другога? Чаму дзіцячы садок лепш за дом састарэлых? Таму што ў дзіцячым садку у цябе яшчэ ўсё наперадзе, а ўжо дом састарэлых это ўжо канец. А ў доме састарэлых наперадзе? А ў доме састарэлых, да, абед па раскладзе. Кринж, ты хацеў галасоў за Зенона Станиславовича. Кринж — это то, что все накинулись на деда, потому что он, так сказать, покусился на святое. А если чуть глубже копнуть, он вполне себе последователен в своих взглядах, на которые имеет право. То, что так, Колесникова политзаключенная, не делает ее безупречной, и, разумеется, у нее есть недостатки. Но давайте так, я ведаеш, я думаў таксама про гэта там, а калі перавярнуць, уяві, калі б там пасадзілі там кому-небудзь бы умоўнаму Адаму не спадабаўся бы Лукашенко і Путін, іх бы пасадзілі ў Гагу, у турму, і людзі б казалі: ну што так, вось навошта, і хай вызваляюцца і так далее. Но тут же ситуация трохи іншая. Іх бы пасадзілі за канкрэтныя справы і злачынства. А Калеснікова сидзіць ні за што. Таму давайте гэты момант вельмі важны не упускаць. Сама пастаноўка пытання. Давайте будем сумневаться, что трэба нейкіх палітвязняў вызваляць. Давайте посумнеемся. Ну да не трэба, нельга сумневацца ў гэтым палітвязні, мусяць выйсці все. Да адзінага і адзінае. Яшчэ хочаш голас у абарону? Шмат галасу. Давай. Зянон Станиславович Пазняк ёсць адзіны палітык, які карыстаецца даверам людзей, што гатовыя пакласці ўласнае жыццё за вольнасці іншых, пакуль некаторыя абмаскаленыя толькі і робяць, што глядзяць, адкрыўшы вусны на прарасейскіх дзеячоў. Пра тут у дужках. То бок, зноў-такі, ў 96-м годзе Зенон Станиславович Пазняк пры ўсёй павазе і ягоных справах на карысць нацыянальнае адраджэнне з'ехаў з Беларусі, баючыся палітычнага пераследу і катаванняў. Ну, а калі Колесникова спрабавалі вывезці, яна парвала пашпарт. Ну да. То бок ты намекаешь, что Колесникова пераиграла деда? Ну, нет, я не намекаю на то, что там гучалі словы про пакласці жыццё на штосьці там на... Ну, пакласці жыццё. Ну, мне здаецца, што тут Колесникова больш ахвяравала, чым Пазняк. Карацей, нешта все аргументы так крыюцца весь час. Хотя ну, прычым, што я ніякім разе не умаляю заслухаў Пазняка. Давай кожны раз, калі мы будзем пра Пазняка што-небудзь сказаць, пачынаць, што пры ўсёй павазе да постаці. Не забывайце, я за яго галасаваў на 94-х, на выбарах у 94-м годзе. Але вось такая пазіцыя, піша нам Лі Эрмі са Слуцку, не робіць гонар Зенону. Што і куды яны гатовыя пакласці, гэта іх асабістая справа, а якая не мае аніякага дачынення да Беларусі.
спрачаецца Юрась Палякоў, які выказаў першае меркаванне, барацьба супраць імперыялізму заўсёды будзе справай рэспубліканцаў. То бок, у прынцыпе, мае да Беларусі, я так разумею, справу. Шалёны бульбазаўр. Дзед у чарговы раз абражае чалавека, які не можа яму адказаць пра знаходжанне ў турме. І ўсё адно знаходзяцца высеркі, што яго абараняюць дзеяннямі 40-гадовай даўніны. Ну, дзеянні 40-гадовай, гэта ўжо, я думаю, што стварэнне БНФ, курапаты і гэтак далей. Але, ну, вось шалёны бульбазаўр мае рацыю, сапраўды добра трындзець, калі адказаць чалавек табе не можа, таму што сядзіць у турме і з ім 500 дзён ужо сувязі. З ёй. З ёй, ну, з чалавекам. З чалавекам ёй. З ёй чалавекам. Яшчэ адзін падобны твіт. Наскокваць на тых, хто знаходзіцца за кратамі і не зможа табе адказаць, гэта якія б там дасягненні не былі у мінулым. Карацей, маю павагу, яны таксама растапталі гэтыя твітарскія. Ну, як табе сказаць? Вось што грустны Коленька. Давай. Так, ну. Выказваецца. Я, кстати, не удивлюсь, если Зенон не сошедший с ума дед, а просто сидит на зарплате у условного Невзлина. Вот это поворот. И его задача пытаться дискредитировать белорусскую оппозицию. Это сапраўды могутнейший твист, я бы сказал. Зенон Позняк сидит на заробку у расійскага імперыяліста. У гэта нават я не магу поверыць. Я разумею, што... Ну, а раптам уяві, і яго задача... гумарыст. Задача ўсіх называць агентамі і так далее. З такім поспехам можна казаць, што Зенон Пазняк на заробку у Лукашэнкі сядзіць. З такім поспехам можна казаць, што мы сядзім. Мы сядзім. На крэслах. На крэслах. Все з намі добра. І ранішняя апытаначка на злабаднеўныя тэмы ад Андрэя Стрыжака. Ёсць 3 крэслы, што абярэш ты? Хто кароль крынжа і князь Фейспалма? Васкрасенскі, Кузьміч, Пазняк. 50% прагаласавала за Зенона Станіславовича. Это аўдыторыя Стрыжака, конечно ж. Але па-ранейшаму ад вас хаваецца. Чаму Васкрасенскі? Чаму Кузьміч? Трэба пераходзіць уже і да гэтага. Да іх. Так, давай, з кого пачнем? З Кузьміча? З Кузьміча, давай. Твіт Джипсенкова. Окей. Колькі разоў сёння вы былі за дэпартацыю з Францыі? Кузьміча. Давайте это трохі кантэкст. Дзіўная пастаноўка пытання, але высвятляецца што? Што перформер Кузьміч, акцыяніст, які намаляваў здаравенныя жоўтыя яйцы на вандомскай калоніі ў цэнтры Парыжа. І цяпер зноў трапіў за гэта ў дэпартацыйны цэнтр. Так. Там адмовіўся мастурбаваць. Окей. Так ён выяўляе пратэст супраць сваёй дэпартацыі з Францыі. Чарговы раз. То бок, давай кантэксту. Ён, значыць... Раней ён галадаў. Ён хацеў раскапаць Ван Гога. Яго пасадзілі, ён галадаў. Яго хацелі дэпартаваць у Беларусь, потым, значыць, ён абскардзіў, яго выпусцілі. Ён з'ехаў у Польшчу, пабыў тут тыдзень, вярнуўся ў Францыю, намаляваў яйкі і зноў яго пасадзілі. Садзілі і хочуць дэпартаваць. Зноў. І адкрылі крымінальную справу, дарэчы, за вандалізм. І ён кажа, я галадаць гэтым разам не буду, але я адмаўляюся мастурбаваць. Я буду галадаць сексуальна. Кажа, што падаў заяву у адміністрацыю гэтага дэпартацыйнага цэнтра. Там у шоку, бо все іншыя, хто сядзіць у гэтым дэпартацыйным цэнтры, дзённа і ночна, як бы... задавальняюць сябе, а Кузьміч ты не разумееш, трэція суткі трымаецца. Ты не разумееш, Паша, гэта працяг ягонай акцыі. А то бок ягоныя яйцы засталіся. Ну пачакай, ну ён жа зрабіў вардомскай калоніі як этот фалічны сімбаль, правільна? І тут ён што робіць? Таксама звязанае. Да ён усё звязанае з гэтым вось усім. Фалічным. Памятаеш, як яшчэ на выбарах на свой чэлес таблічку з міністэрствам культуры, дай, на выбарах ён агаляўся на выбарчым участку. Круто было, дарэчы. Ну, бачыце, а вот там было круто, а вот тут вот
не падабаецца шмат каму. Крыху вандалізм. Што адказвае Артём Шрайбман на гэта? Паглядзіце, просто паглядзіце на гэты прыгожы твіт. Значит, адзін чалавек адмаўляецца мастурбаваць, і вось яна, гэтая рука. Уяўляеш такі твіст? Гайдукевіч і Кузьміч сустракаюцца? Я не хочу далей нават. Заходзяць Гайдукевіч і Кузьміч у бар. У дэпартацыйны цэнтр. Вось. Але яны ж такія антагоністы атрымліваюцца, разумееш? Зато вядома тым, што ён гэтай самай рукой трымаў. Ён наадварот, ён не адмаўляецца, а Кузьміч адмаўляецца. Вось у іх розныя погляды на гэты свет. Вось, свабода, роўнасць, братэрства і мастурбацыя, піша нам Анта. Эгалітэ, ліберté, фратэрніté, мастурбіté. Французы, конечно, мне здаецца, мусяць угараць ад гэтага ўсяго. Усе непакрыўджаныя глыбока да глыбіні душы вандалізмам над помнікам архітэктуры. Ён мог некі іншы абраць фалічны сімвол у Францыі, тым больш іх багата, там бутэлька віна, багет, круасан. Вандомскую калону чапаў, конечно, это такі рэальна святы аб'ект. Вось, але якую біяграфію лепіць нашаму рудому, якія ён перформансы робіць на якіх аб'ектах, мастак сусветнага маштабу, вандал сусветнага маштабу, я не ведаю, але тым не менш. Дедушка пытаецца ў нас ва ўсіх: колькі дзён ты ўжо Кузьміч? Кузьмічамі, это ж самае смешнае, называюць футбольных заўзятараў такіх. Футбольных заўзятараў, якія слабых, такіх інертных. Іх больше, якія ідуць з гарэлачкай на стадыён, там... Нет, не ультрасаў, не такіх, як бы, абы што. Гэта Кузьмічы. Которые не на фан-сектарах. Колькі дзён ты ўжо Кузьміч, не футбольны заўзятар, а чалавек, які адмаўляецца мастурбаваць. Тыдзень 39%, адзін дзень 34%. Як яны трымаюцца? Беларусы, вы магутныя. Цярпілы. І вось, карацей, відаць, першы раз у нас у праграме прыклад такога твіта. Чувак прачытаў твіт стартавы наш, Жыпсенкова, про тое, колькі ўжо дзён ты за дэпартацыю. Нічога не зразумеў, врываецца і піша: я нешта прапусціў, а што, ёсць тыя, хто за экстрадыцыю Кузьміча? Вы лічыце, што рэжым перастаў забіваць ці катаваць палітзняволеных у Беларусі? Насамрэч, мне здаецца, гаспадар Сергей, калі праваабаронца, ён мае рацыю, таму што было даволі багата людзей, которые не супраць былі б, калі б Кузьміча экстрадировали ў Беларусь. Так. Не, это ёбы, прабач. Нікога нельга цяпер, хто выступаў супраць рэжыма, экстрадироваць у Беларусь. Не адмаўляючы таго факта, што ён, мякка кажучы, нарываецца. Але мне здаецца, што твіт Жыпсенкова быў не пра тое, хто за дэпартацыю Кузьміча, а пра тое, хто колькі не драчыў ужо. А этот Устинов тут врывается такой: что ёсць тыя, хто за экстрадыцыю Кузьміча? Споко, Сергей. Тут не про то, тут про наши мужчынскія радости. Забавы. Ну і расказалі про Кузьміча, а то і про Воскресенскага трэба там з этой вось пытанкі. Што зрабіў Воскресенскі? Воскресенскі даў інтэрв'ю «Зеркалу». Такое цынічнае інтэрв'ю. Значыцца, там шмат было неадназначных выказванняў. Не чытаў, я прачытаў, шчыра, вельмі карыснае інтэрв'ю. Дзякуй «Зеркалу». Пару раз хацелася рэальна блівануць, але ну вось зразумела, хто стаіць за... Ну, з таго боку, да, якая там пазіцыя. Калі вот міністр замежных справаў Рыжынкоў піша артыкул у Савецкай Беларусі... Ён калумніст. Да, конечно. Ён піша, звяртаецца да Літвы праз выданне адміністрацыі. Ён бы яшчэ звярнуўся да Літвы праз гумарыстычны тэлеграм-канал Савецкая Беларусія. Няма іншых сродкаў чалавека. Ну, звяртацца да Літвы. Дзіпешы не ходзяць. І піша, вам трэба перавярнуць старонку. Давайте жыць дружна. Наўседа, ты дзейнічаеш
супраць інтарэсаў літоўскага народа. Таму-то літоўскі народ на ўседу і выбраў прэзідэнтам, што дзейнічае супраць літоўскага народа. Такая логіка ў галаве. Мазахісты. У Рыжынкова, да. Трэба перавярнуць старонку і сябраваць з Беларусю. І аргументы там. Сябруй са мной, сябруй! Феерычныя аргументы. Чаго ты не сябруеш? Таму што перавагі для літоўскага народа ён бачыць, напрыклад, у гандлі электраэнергіі. Той самай АЭС, якую літоўскі народ хацеў закрыць яшчэ на этапе катлавана. Як бы, да, каб яна не пабудавана. А не, ну вот. Ну і вось Васкрасенскі, таксама такі чалавек, які вот гэтую пазіцыю прадстаўляе. Нейкія людзі вось іх свядомасць. Некія не тыя каналы камунікацыі яны выбіраюць, мне падаецца. Канал камунікацыі, якія ёсць. Зеркало, що нормально, канал камунікацыі. Але сэнс ў тым, што зеркало — это экстрэмісцкае фарміраванне, як мінімум экстрэмісцкі матэрыял. А як то ён? І ёсць некалькі чалавек у Беларусі ўжо, якія за інтэрв'ю экстрэмісцкім матэрыялам, экстрэмісцкім фарміраваннем сядзяць за садзейнічанне экстрэмізму. І як ён сумяшчае вось? А сумяшчае ён прыгожа. Юрий Воскресенский отказался дать интервью экстремистскому ресурсу, но согласился поговорить с журналистской редакцией, как с гражданином Беларуси. Мне здаецца, ва ўсіх адвакатаў у судах по экстрэмізме з'явіўся нейкі новы довад. Тут довад, які працуе, пакуль Воскресенскага не пасадзяць за интервью экстремистскому ресурсу. Я спасылку, я вось гэтую спасылку распосціл. Не, это не спасылка на экстремистский ресурс. Это спасылка на працу грамадзяніна Беларуси. Я интервью давал не экстремистскому ресурсу. Я давал вот корреспонденту, грамадзяніну Беларуси. Но самое гениальное, ведаешь, что рабіць так можно только яму одному. Магчыма, яшчэ і Роману Пратасевічу. Таму што не да законаў у Беларусі на гэта намятаюць. І твітарскія, канешне ж, пішуць роўна тое самае. Яму можна, а іншаму закон. Але час ад часу не да яго. Пакуль Воскресенскі выгадны рэжым робіць для яго выключэнні. Я думаю, што як толькі Воскресенскі, ведаеш, што-небудзь не так скажа, памыліцца, дасць нагоду сумнівацца ў сябе, адразу сядзе за інтэрв'ю экстрэмісткаму. Ужо ён на кручку. Если работаешь в КГБ, то иногда не до закона. Класна гэта працуе ў Беларусі, да? Я-то думала, што мусіць быць так. Калі ты працуеш у міліцыі, у пракуратуры, в следчым камітэце, у КДБ, так это якраз мусіць быць да законаў. Разумееш, все працуе наадварот. Калі я не памыляюся, по-моему, у Павука Андрэя, калі ён там тэлефануе чыноўнікам, яны з імі размаўляюць і штосьці там в канфрантацыю ідуць, ён кажа: а вы разумееце, што вы зараз размаўляеце з экстрэмістам? Яны, баяцца гэтага як вагня. І там адразу спыняюць размову ці здаюць назад. А тут як бы зусім іншая пазіцыя, все нормально. Значыць, усім чыноўнікам, вот всім нельга. Слухай, а можа быць, гэта сапраўды лайфхак для журналістаў, для СМІ, якія прызнаны экстрэмісткімі ў Беларусі? Вось так журналіст тэлефануе да беларускага чыноўніка якога-небудзь і кажа, што давайте паразмаўляем зараз з вами проста як грамадзянін Беларусі з грамадзянінам Беларусі. Па-нашаму, па-тутэйшаму. Слухайце, сябры, дзе вось вся гэтая кодла, Воскресенскі, размоўцы Павука і жыць з німі. І яшчэ адзін персанаж апошняга часу, Роман Пратасевіч, які, як мы памятаем, злётаў на адпачынак у Дубай, вярнуўся просты беларускі зваршчык трэцяга разрада на свой завод. Але гэта не пра яго будзе. Дазволіў сабе. Да, але гэта не пра яго. А пра Дубай. А пра Дубай. Таму што Свет Пол задумаў наступнае. Попытаюсь развеять миф о том, что Дубай – это что-то очень дорогое. На деле это самый бюджетный отдых на море для белорусов. И иначе бы я сюда не летал 2 раза в год.
Вот такой отель, фотка пригожего отеля, с басиком, и завтраками, бизнес-бэй. 80-100 баксов в день. Ну, копейки. Вы что? Это не что-то очень дорогое, Алексей. Учись. Это было сказано на богатом. Не, ну любы беларус, той же зваршчык, можа сабе дазволіць 2 разы на год паляцець у Дубай. Далее, что яшчэ нам без пытанняў там. Светпол. И всегда срабатывает старый белорусский лайфхак. Утром встать пораньше, наедаться бесплатным завтраком, чтобы весь день не быть голодным. А вечером уже можно заехать покушать где-то в городе. Ну и вот сняданок. Фотки сняданок. Не, ну сняданок. 80-100 баксов выходить на весь день. На весь день. Зарад калорий и энергии. Але слухай, тут я з ім трошки не пагаджуся. Навошта раней уставаць? Калі сняданкі ў такіх гатэлях звычайна там до 10 гадзіны. Можно, наоборот, прийти под конец, каб больше поспать, меньше поесть. И накидаться уже, отрымливается, будет не сняданок, а бранч. Бранч. И на доле их хопить. И на доле их хопить. И еще с собой взять. Свет бел. А як это вы такие можете себе дозволить, але не можете себе дозволить поесть где-нибудь? А где можно... Без жлобства из этого. Где можно увечері? А, ты намекаешь на то, что чувак такой, да? Ну, да, танно, но... Просто треба наторбаться на сніданку, вот тады, короче. Не, ну, коли батон у краме куплять с кефиром, то так само танно. А не. Наелись до отвала за 8 баксов за порцию в местном Чайнатауне. Ну, как Чайнатауне? Это всего-то азиатский фудкорт в Дубай-молле. Но вся еда аутентичная и вкусная. Коли ласка, фотки, езжу. Поехал отпочивать у Дубая. Поехал отпочивать у Дубая. Ну, як в Дубай? У вёску у Гомельской области. Есть такая вёска у нас. Всего 100 баксов. Всего 100 баксов. Ну, як 100 баксов? Ладно, давай дадим слово твиттерским. Жожень Сбажин. Всего 100 баксов в день. Дайте мне кирпич. Старый мем с мумитролем. Протяг этого мема на нашем патреоне. Светпол отказывая. Я в Гродно не смог недавно найти за эти деньги отель. Лол. Для туристического города это очень дешево. То бок він має на увазі Дубай. То бок в Гродно чувак не смог знайти отель за 100 баксов за сутки. За 320 рублёў. З іншага боку, на што ён разлічваў? З аднаго боку каралеўскі горад Гродно. З іншага боку Дубай, колькі яму гадоў 50. Новабуд нейкі, там пустыня нейкая. На што там глядзець? Канешне, у городных гатэлі мусіць каштаваць в разы даражэй. Ветер піша. Люди просто живут в реалиях, когда в Турцию можно было слетать за 600, в Египет за 1000, не готовы признать, что как раньше уже не будет. То бок... Цены подросли. Это, отрымливается, треба просто переключить себе и уже ставиться спокойно до таких коштов. Типа 100 баксов за день за готель. Это, до речи, на тыдзень, допустим, едем, да? 700. Ну, 600. 6 ночей будет. Да? В понедельник заезжаем, 600. После обеда селимся, как бы неделю выезжаем. 600 баксов. Просто за жилье. Ну, со сняданком. Со сняданком и бассейном. Без перелета. Перелет еще. А перелет там на будзе... автобусе у Дубай не з'ездишь. Не з'ездишь навокал. Можно, до речи, хутчэй за ўсё. Ну, ты будешь 6 дзён ехать, и приехать, и назад. Пасля 6 дзён будешь адпачываць. Пасля 6 дзён будешь ехать назад. Адразу трэба у наступны адпачынок уже пасля такого. Вось, карацей, я пра што? Пра тое, што гэта у нас атрымліваецца сярэдняга заробку беларуса хопіць на 5 дзён, піша нам Баркаглор. А можа і на 5 не хопіць, калі ўзяць пералёт, да? Як бы вось такая штука. Ну і давайте яшчэ ад Лана Банана. Друзья слетали и сказали, что это самый дорогой и бессмысленный отпуск в их жизни. Ну, спрачаецца Светпол. Я ўжо 5-й раз у Дубаі, адпачынку лепш не бачыў, хіба што Барселона. Але ну вось, ты згадаў, наш родны Дубай.
у які можна з'ездзіць. Я ўпэўнены, што адпачынак там будзе насычаны, а на рэчачку схадзіць, і карысны для здароўя падзеямі, і не так спякотна, як на ровары пракаціцца па поле. Едзьце ў Дубай, сябры, у нармальны беларускі танны Дубай. А чаму нельга знайсці ў Гродні гатэлі за 100 баксаў нават? Таму што турысты з усходу. Таму што турысты ў Беларусі. Ёсць гастарбайтары, а ёсць гастурысты. Па госту? Атрымліваецца так? Правільныя турысты. Софія Ларіна піша нам. Так. Это яна, мне здаецца, свой маскоўскі акцэнт адлюстравала. Софія Ларіна пішет нам. Ларіна. У никнейме тут так вот. Я из Москвы, но довольно часто бываю в Беларуси. Вот она, меркуючи по пейзажах, как раз в тем правильном Дубае, в Родинской области. В связи с этим вопрос. Какие стереотипы у вас есть или какие стереотипы вы слышали о Беларуси и ее жителях? И что же, какие там твиттерские? Покуль что твиттерские довольно тихо, я бы сказал. Никаких стереотипов нет? Довольно тихо. Стереотип такие, что любят россиян. Пиша нам Денис Николаевич. София Ларина отказывая. Вообще здесь бываю почти каждую неделю, причем не в столице, и пока что не видела какой-либо антипатии ко мне из-за того, что я из России. Не, ну коли она переезжает и у казино одразу. Жаль, если вы с этим столкнулись. Але поглядите на ник Дениса Николаевича. Там шэрым по-чорнаму написано Дионис. Дионис, про што адразу ж і піша хто ніхто. А калі б яна умела адрозніваць транслітарацыю, калі б яна могла зразумець просто по тым, як чалавека завуць, што гэты чалавек не будзе ў Беларусі карыстацца такім стэрэатыпам, як любоў да расіян. Яму ён не патрэбны, таму што гэты чалавек у нас свой тутэйшы. Ну, а стэрэатып, што беларусы любяць расіян, гэта моцна. Ну, а які наш адказ Чэмберлену? Расіянам? Гэта пачак чипсаў Лейс, у якім ты не поверишь. Написано «духмяные драники» на им. У меня тут уже по-белорусски выбухая у меня мозг. У тебя? Чипсы со смаком духмяных драников. Бульба со смаком тертой бульбы. Тертой смаженной бульбы. Нарезанная и посмаженная у аллеи бульба со смаком бульбы натертой и посмаженной на пательне. Это ведаешь, это калиб запекший курицу нафаршированную яйками. Ты, я гляжу, каннибал тот яшчэ. Курицу нафаршировать яйками. Карацей, але гісторыя, навіна ў тым, што гэты пакунак патрапіўся расіянам у расійскай краме. На якім якім хорадзе? Па-руску написано, у расійскім райцэнтры написано. Лейс, духмяные драники. И они таки питаются. Это вообще нормально? Ну, яны мелі на ўвазе вот тое, што і ты, напэўна. Да я хочу сказать... ты думаешь про драники и бульбу? Драники и бульбу, ну, конечно. Не, я думаю, что там... Ну, вось, нават написано тут на зеркале. Пакупнік здзівіўся менавіта надпісу на беларускай мове ў расійскай краме. А я думаю, а что? Вось на паўзучая беларусізацыя. Нормально, вы живете у саюзнай дзяржаве России и Беларуси. У Беларуси увесь час нам трапляются некие товары, с надписями на русской мове. А что вы здзіўляецеся тому, что вам у России трапляются продукты и товары с надписями на белорусской мове? Это союзная держава, детки. Ну, призвычайвайтеся. Что сказать? Кристина Бай пишет нам, это ненормально. Это... Ну, амен, Кристина, амен. Я нават не ведаю, чаму больш радуецца Кристина, тому что у России продаецца некая продукция с надписями на беларускай мове, ці этим пердакам, якія узрываюць, выбухаюць на ўсходняй мяжы. Черный лебедь пишет, это нормально, других вопросов у них нет, этот самый важный.
Іліша піша. Нормально, у нас союз, вось то, што я сказал. Ну, конечно, нормально. А якія вось у іх могуць быць важнейшыя пытанні? Вайна, Путін? Ну, а яны, бач, так. Праблема бульба па-беларуску там напісана, да? Пачварны далучаецца да дыскусіі, піша. Беларускі вытворца. Беларуская мова на упакоўцы не мэтазгодна. Галоўныя пакупнікі ў Маскве. Гэта, дарэчы, вайна, якую Случак вядзе. Случак вёў яе з Пачварным на пачатку нашай праграмы, і тут яна працягваецца. Тоже беларускі вытворца. Напісаць па-італьянску лёгка, і Пачварны нам дэманструе здымачак. Зробленыя ў Беларусі фарфалле. Макароны. Мятлікі. На якіх напісана? Наколькі я памятаю італьянскую мову? Халіта італьяна. І все яшчэ напісана там. Італьянскі сцяг. І па-расійску. То бок мы спакойна можам па-італьянску, а вось па-беларуску... Хто вырабнік? Ну, Ліда, по-моему. Ліда, Лідскі хлеб. Лідская лакафарба. Спадзяюся, што не. Да размовы далучаецца фотошоп. Спрабаваў хто, пытаецца у нас грамадзянін код Шлёдзінгера, і гэта лейс са смакам ібуправена на ўсе выпадкі жыцця. Але заўважаюць світарскі гэты прадукт папросту не мае сэнсу. Усё адно з півам нельга, піша нам дрэнны дрэд. Но мне здаецца, што гэта міф, ужо развенчаны 100 разоў, што нельга антыбіётыкі змяшаць з алкаголем. Сур'ёзна? Да, гэта, ведаеш, як было? Карацей, па занудству. Хвілінка занудства. Карацей, падчас Другой сусветнай вайны забаранялі піць піва людзям, якія прымалі сродкі на базе пеніцыліна, таму што пеніцыліна было мала, ён быў дарагі, і з мачавіны людзей выпарвалі пеніцылін назад. Вось гэтых параненых салдат, якія яго прымалі. І у кругазварот, окей. А так бы там выпарвалі піва, да? Калі яны пілі піва, то гэтай мачы ў іх было вельмі шмат, і адтуль здабыць пеніцылін ўжо было немагчыма. Таму ім забаранілі, кажуць, п'еце пеніцылін, антыбіётыкі, не п'еце піва. І з таго часу чамусьці гэта вось распаўсюдзілася. Піва эвалюцыянавала на іншы алкаголь? На іншы алкаголь, а пеніцылін на іншы антыбіётык. Окей, зразумела. Міф, сябры, лейс, ібуправен і піва толькі в путь. Ну, але памятайце, што алкаголь шкодзіць вашаму здароўю, і чыпсікі таксама. Чыпсікі шкодзіць вашай фігуры. Ліду мы згадалі недарма. Да. Ёсць шкандаль. Дзве навіны з таго рэгіёна, нейкі такія падобныя. Другая сусветная вайна таксама нездарма была ўзгаданая, так? Андрэй Стрыжак вось піша. Лукашысты здаюць у арэнды палітзняволеных батракоў для цыбульнага караля нямецкага правага радыкала, а фашыст усё роўна ты. Пра што гаворка? Гэта пра гісторыю Тарнау з цыбулька-бел дэпутатам цяпер ужо ад АФД, ад правай папулістскай партыі нямецкай. Вось сяброў Гайдукевіча, дарэчы. Да, які, аказваецца, мае ў Беларусі прадпрыемства, фірмачку такую, свечны заводзік невялічкі, да? Ну, але гэта палова справы. На гэтым прадпрыемстве для збору цыбулі выкарыстоўваліся для еўраопту палітзняволеныя. То бок дэпутат нямецкага Бундестага заключыў дамову з ізалятарам, лідскім, атрымліваецца, і палітзняволеныя пастаўляліся. Это ўжо, я не ведаю, рабства ці яшчэ не. Нешта там ім плацілі. Канцлагерам папахвае, канешне. Пішуць. Нешта там ім плацілі. Цяпер супраць гэтага дэпутата можа быць распачатая крымінальная справа, нейкі там адвакат заняўся. Але не з-за таго, што ў яго ёсць бізнес у Беларусі, з-за таго, што ён не паведаміў, што ў яго ёсць бізнес у Беларусі. І з-за таго, што ён выкарыстоўвае працу людзей, зняволеных. На немца працуюць палонныя остарбайтары, 1943 вітаецца тут з 2024 піша Алексей Лазараў. Ну вось гэта ўсё, да. І другая навіна.
у горадзе Слонім Гродзенскай вобласці, што ж там іх у Гродзенскай вобласці, это не так. Там ячэйкі нейкія. Школа закупіла форму Трэцяга рэйха на 15 000 рублёў. У горадзе Ліда Гродзенскай вобласці на прадпрыемстве дэпутата правай нямецкай партыі працуюць палізняволеныя. Што заўважае Джэпсенкова? Ну, вот такія навіны. Ад Слоніма да Ліды ехаць 1 гадзіну 48 хвілін. 1, 4, 8... І, магчыма, 8 секунд дадае спадар Джэпсенкоў. Думаем і прыводзяць скриншот. Выпадковасці... З Google мапаў. Не выпадковыя. Сябры, мы не поверили спершу. Думали, что это фотошоп, але путем... Проверили. Все так, 1 гадзіна 48. Прычым, калі ехаць не з Ліды у Слонім, а са Слоніма у Ліду, гэты шлях займае на 1 хвіліну даўжэй. Але ў мяне такое пытанне да Джэпсенкова. Адкуль ён ведаў, што ад Ліды да Слоніма, як ён вот знашоў гэта дарэмная выпадковасць? Ёсць две навіны з Ліды і Слоніма, а пагляджу-ка я колькі ехаць ад аднаго горада. Можа, ён спытаў у штучнага інтэлекта. 48 хвілінаў. Якое супадзенне? А мне здаецца, што ён ведаў загадзя. Не такі ты просты, Джэпсенкоў, оказывается. Ну і да тэмы, якая аб'ядноўвае усіх шмат каго усіх людзей у нашай частцы свету. Вялікіх гарадоў, маленькіх вёсачак. Зімовая піша нам. Учора бачыла 2 чалавек, якія мылі вокны ў сябе. Excuse me, піша, а што, не 1 раз на год перад летам мыюцца вокны? Дарэчы. Яшчэ і перад зімой мыць? Вы ліся? І тут... Як это? І трэснуў мір напапалам. І тут панеслася. Як кажуць. Значыцца, пытанне вы чулі, сябры. Што, мыць вокны трэба 2 разы на год перад летам і перад зімой? А я асабіста за 1 раз, конечно ж, на год. Георг Шилин прыходзіць і кажа, а што, іх мыць надо? Бачыш, ты за 1, а тут людзі ўвогуле не ведалі. 0. Прикинь, піша Александра, мабыць, яны яшчэ пасцельную прасуюць, я хз. І тут я згадаў мем про тое, што твой твар, калі сцеліш новую пасцельную бялізну і разумееш, што бліжэйшыя паўгады будзеш спаць на чыстым. Гэта мужчынская логіка, правда? Ужо ёсць варыянты. 0 разоў, 1 раз у весну і 2 разы ў весну і ўзімку. Ага. Воля мяса мумітроля піша так. Воля мяса мумітроля. Твітарскія. Полькі-каліжанкі кожныя выходныя мыюць. Ну, я б не вытрымаў. Ох уж гэтыя полькі-каліжанкі. Нафіг так жыць, сябры. Далі рэплае. Учора паміж сваякамі абмяркоўвалі гэтую тэму. Аказваецца, тэма-то актуальная. І атрымалася у адной дзяўчынкі ў сям'і традыцыя яшчэ і перад Новым годам мыць вокны ўзімку. А калі яны жывуць на 27-м паверсе? Вось гэта сапраўды лічу вар'яцтвам, нам Гурноўская. Твоя заўвага важная, да, так можна і экстрэмалы. І не далічыцца каго-небудзь. Там яшчэ і халадней трошкі. Ну, але гэта мае сэнс. У Новы год з чыстымі вокнамі. Ніколі не чуў такую прымаўку. Я таксама ніколі не чуў. Я думаю, што навошта мыць, калі звычайна на Новы год у вокны ўсе пакрываюцца гэтым марозам, узорамі. Ну... І навошта вы іх мыеце, гэтыя ўзоры? Увогуле, калі там пакінуць што-небудзь вільготнае, так яно ж адразу. Ну навошта, это ж прыгожа. Няма чаго рабіць, піша Дэнчык Вавёрка вясковая. Хутка дажджы пачнуцца, дык таму-то і не мыюць вокны перад восенню ці перад вясной, таму што ўсё роўна дажджы, разводы, вось гэта ўсё. А перад летам мыюць, таму што дажджы ўжо рэдка ідуць, будуць чыстенькія вокны доўга. Наша Маша піша, а ў чым праблема? Вокны можна мыць, а можна не мыць. Кожны сам вызначае, чаму вас гэта трыгерыць. Ой, ну што гэта пачалося? Чаму гэта нас трыгерыць? Да таму, што гэта нас трыгерыць, таму што ёсць правільны спосаб жыць, і ўсе астатнія неправільныя. Ёсць правільны спосаб мыць вокны, і ўсе астатнія неправільныя. Таму наша Маша гэта нас трыгерыць. Паша, вось гэты твіт нашай Машы, ён дастойны таго, каб яго змясціць на Канстытуцыю Рэспублікі Зарэчча.
што кожны чалавек можа мыць вокны, а можа і не мыць вокны. Таму вось так і жывіце. Можа быць, прызнаем гэты твіт тады лепшым твітам. Найлепшым твітам, так. Найлепшым твітам нашай праграмы, наша Маша. Нагадаю. Віншуем вас. Кожны сам вызначае, мыць вокны ці не, сябры. Гэта быў Чык-Чырык бла-бла-шоу на Еўрарадыё, якім Алексей Сапрыкін. І Павел Свярдлоў. І вы, і мы. Все, і мы, і яны. І яны. Колькі мы займеннікаў ведаем. Абмяркоўваюць, дзеляцца аналітыкай тым, што мы думаем, і тым, што ўвогуле можна думаць. Што мы думаем, але баімся сказаць іншым разам. Тое, што мы думаем, баімся сказаць, пішуць твітарскі. І не баяцца. Соцсетцы X, і не баяцца. Таму, сябры, пішыце твіты, а мы... Глядзіце нашу праграму, ставце падабайкі. Зачытваць. Да побачення.